Галоўны архітэктар вобласці Александр Жарков з энтузіязмам расказвае дэталі новага праекта. Тут ёсць месца камфортнай інфраструктуры, новым прадпрыемствам і культурным установам. Пры гэтым вёска будучыні ў стылі эка. Тренд на зялёнае не толькі даніна часу. Александр Владимирович падкрэслівае, усё як у горадзе, але з вясковым побытам і традыцыямі. Мы уже, в принципе, привели в порядок все наши агрогородки. И, в принципе, сейчас уже появилась потребность для того, чтобы люди назад возвращались в деревню. Причем эта потребность уже идет, можно сказать, и с самих низов. Многие горожане хотят и жить в экологически чистых условиях, либо иметь там дачу, либо там домик для выходного дня. Усе інавацыі вырашылі ўвасабляць у жыццё аграгарадка Страмечава. Сродкі фінансавання дзяржаўныя. Плануецца прыцягнуць і прыватных інвестараў. Вось тут, напрыклад, будзе жылы раён. Па суседству з дамамі з'явяцца аб'екты сацыяльнай інфраструктуры, стадыён і парк. А тут створыць сапраўдны горад майстроў з аграсядзібай і музеем. Мы ожидаем от этого проекта и новые места рабочие, и новую инфраструктуру. Надеемся на то, что этот проект нам вернет молодежь, трудоспособное население, к нам, наоборот, притянет. И наше Остромечево будет всегда процветать, будет интересно для людей, тем более, что у нас есть что посмотреть. У адзіны комплекс аб'яднаюцца суседнія вёскі – Кашылава, Запольны, Матыкалы. Усяго 8 вёсак. Канцэпцыя транспартнай сувязі і рамонту дарог таксама прапісана. Мясцовыя жыхары пра праект не толькі чулі, але і шчыра чакаюць перамен. У нас Остромечево всегда вперед идет, расцветает. Как-то, может, постройки какие-то новые, может, дома какие-то новые. Ну, чтобы для молодежи что-то было. Я уже здесь больше 10 лет живу, мне очень нравится. В работе, потому что у молодежи работы, в принципе, нету. Достойной зарплате. Наперадзе распрацоўка генеральнага плана і пачатак работ. Напрыканцы года ўжо можна будзе падвесці першыя вынікі, кажуць стваральнікі канцэпцыі. І, магчыма, пералік вёсак будучыні ў Брэсцкай вобласці стане значна большым. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».